Я называю гэты прыём назіраць за сабой збоку. Безнадзейная сітуацыя. Нават з яе ёсць выйсце. Нам падаецца, што яго няма, але Бог ужо рыхтуе і здзейсняе свой план. Мне застаецца толькі набрацца цярплівасці, адысці ў бок і назіраць. Абмяркуем з вамі, як прыняць тое, што мы не можам змяніць, і як паверыць, што нават у самай безнадзейнай сітуацыі ёсць выйсце. Запрашаю на утульную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, рада, што мы змаглі тут сабрацца. Як жонка і маці, я ведаю, што ты заўсёды вельмі занятая, таму асабліва цаню час, які ты выдзяляеш на нашу сустрэчу. Спадзяюся, яна будзе карыснай для цябе. Сёння я хачу падзяліцца практычнымі пунктамі, якія дапамаглі маёй сяброўцы. Я натрапіла пад скарачэнне на любімай працы, якой аддала шмат гадоў свайго вопыту, лічыла, што створаная для гэтай справы і гэтага месца. Яна моцна прывязалася да калег, свайго працоўнага кабінета, распарадку. Цяпер у яе жыцці ўсё пайшло па-іншаму. А яна не хацела і не магла па-іншаму. Больш за тое, яна адна гадуе сына. Яе праца прыносіла асноўны даход сям'і. Яна бачыла ў сваім звальненні канец свету. Мне давялося выцягваць яе са стану апатыі і бездапаможнасці, каб ён не замацаваўся і не прывёў да глыбокай дэпрэсіі. І самае галоўнае, з чым мы працавалі, гэта прыняцце сітуацыі. На гэта сышло нямала часу, але менавіта пасля прыняцця яе справы пайшлі лепш. І я падзялюся з вамі працоўнымі спосабамі, якія ўратавалі маю сяброўку. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Часам мы адчуваем, што не можам кантраляваць жыццёвыя абставіны, і часам мы сапраўды не можам гэтага рабіць. Гэта не ілюзія, гэта факт, але ў моманце надта няпроста прыняць яго. Няспраўджаныя надзеі, недахоп любові, пакута, несправядлівасць. З гэтым рана ці позна сутыкаецца кожны з нас, і бегчы ад гэтага бессэнсоўна. Толькі яснае разуменне таго, што адбываецца, дапаможа нам прайсці гэтыя выпрабаванні. Першае, што зрабіла мая сяброўка, якая знаходзілася ў цяжкім маральным стане, абмежавала знешні ўплыў на свой розум і настрой. Яна не адказвала на паведамленні знаёмых, некаторых увогуле заблакавала, перарвала таксічныя зносіны, якія даўно цярпела, адпісалася ад мноства паблікаў і медыяперсон, якія раздражнялі ці прымушалі зайздросціць. Потым мы размаўлялі пра тое, што ёй давядзецца упусціць звальненне ў сваё жыццё. Яно здарылася, не запытаўшыся дазволу, яно ўжо ёсць і неабходна наблізіць яго да сябе. Змены ў жыцці непазбежныя, яны прыходзяць і сыходзяць. Прыняць не азначае прымірыцца, прыняць гэта дазволіць яму быць, сказаць сабе: так, цяпер я беспрацоўная. І гэты дазвол запусціў наступную важную стадыю гаравання. Яна горка разрыдалася і доўга аплаквала каштоўнасць, якая сыходзіць з жыцця. Мне проста трэба было быць побач, клапаціцца пра яе побыт. Час ад часу я набывала прадукты, прыносіла гатовую ежу. Я палічыла патрэбным падтрымаць яе фінансава на гэтым этапе, хоць сяброўка мела пэўны запас грошай, але матэрыяльнае пытанне было адным з яе страхаў, звязаных са звальненнем. Як яна цяпер будзе утрымліваць сям'ю? І я паказала, што гэта таксама неяк вырашаецца. Мая сяброўка сказала, што, аплакваючы сваю страту, перажыла дзіўны стан. Чым больш яна дазваляла сабе гараваць, тым больш набліжалася да сябе самой. Яна даўно не была настолькі ў кантакце з сабой. Раней у яе проста не было часу на гэта. Яна сказала, што нібыта стала сабе добрай сяброўкай і знайшла апору унутры сябе. Гэта адчуванне вывела яе на новы этап планавання. Яна больш не траціла велізарны рэсурс, каб стрымліваць свае эмоцыі. Яна выплеснула ўсе пачуцці і вызвалілася ад іх.
Пабедаваўшы, мая сяброўка адчула сілы ісці далей. Яна пачала азірацца вакол і ўбачыла, што жыццё працягваецца. Яна захацела быць у гэтым новым жыцці і знайсці ў ім сваё месца. Яна пачала праглядаць аб'явы працы, падобнай да той, якую страціла. І што вы думаеце? Раптам зразумела, што займалася ёй шмат гадоў не па сваім жаданні, а па накатанай, адчуваючы стабільнасць і баючыся нешта перамяняць. Цяпер у яе была такая магчымасць. І мая сяброўка зразумела, што хоча шукаць сябе ў іншай сферы. Яна ўбачыла ў інтэрнэце аб'яву пра майстар-клас, ад якога ў яе загарэліся вочы. Потым яшчэ і яшчэ яна знаёмілася з новымі людзьмі, новымі справамі. Ёй падабалася, і яна працягвала шукаць, прыслухоўваючыся да сябе. Цяпер ужо мая сяброўка здзіўлялася, як гэта людзі працуюць у офісе ад рання да пазна, яны ж прапускаюць столькі цікавага. Хоць сама праседзела ў кабінеце амаль 20 гадоў. Прыняцце непазбежнага дапамагае зменшыць унутраны канфлікт. Чалавек перастае марнаваць энергію на пустую барацьбу, і гэта дазваляе вызваліць рэсурсы для рашэння новых задач. На гэтым этапе мая сяброўка зразумела, што можа пражыць тое, што страціла ў іншай форме. Яна зможа зарабляць грошы, займацца цікавай справай і быць у коле аднадумцаў не толькі там, дзе працавала раней. У яе забралі толькі месца працы, але з ёй застаюцца навыкі, магчымасці, жаданні, яе цікаўнасці і камунікабельнасць. Гэтага ніхто адабраць не можа. І важна гэта раздзяляць. Прымаючы страту, мы не адмаўляемся ад сваіх жаданняў. Мы перанакіроўваем пошукі ў іншы бок. Гэта магчымасць падумаць, чаго менавіта нам не хапае, па чым мы сумуем больш за ўсё. Насамрэч, каштоўнасць для маёй сяброўкі была не ў яе працоўным кампутары. Яна цаніла эмацыйную падтрымку калег, гэта адно і другое матэрыяльны дастатак. Зразумела і пачала шукаць, як гэта рэалізаваць у іншы спосаб. Перажыўшы бяду, мы можам рухацца далей. Прымаючы тое, што не можам змяніць, мы даём сабе магчымасць для росту і развіцця. Аналітычная псіхалогія Юнга кажа, што для таго, каб прыняць тое, што не можаш змяніць, трэба разумець сувязь паміж сабой і светам. Мы не адны, мы не самі па сабе, не адарваныя ад вялікай сістэмы быцця. І тое, што здарылася, частка агульнага Божага плану. Калі нашыя планы руйнуюцца, дадаецца яшчэ і пачуццё пакінутасці. Ты пачуваешся бяссільнай, разгубленым такім дзіцят, якое не разумее, чаму яму адмовілі. Такое часцей здараецца з тымі, каму сапраўды часта адмаўлялі ў дзяцінстве. І каб пазбавіцца гэтага сіратлівага пачуцця, трэба пагадзіцца, што нашае існаванне падпарадкоўваецца законам сусвету, а не нашым жаданням. Самы лепшы сродак ад пакутаў – гэта пакінуць іх Богу. Нішто ў жыцці не знаходзіцца па-за межамі яго выратавальнай рукі. Ён стварыў увесь сусвет, і ён усё кантралюе. Пагаворым пра гэта падрабязней пасля музычнай паўзы. Вялікі наш Господ,
Господь, Бог моцы, все может, непереможный Бог, великий Пан, великий Цар моего життя. Уся хвала Тобі. Великий наш Господь. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагая дзяўчынка, калі ты трапіла ў сітуацыю, у якой, падаецца, няма рашэння, калі ты не бачыш выйсці і не ведаеш, як рухацца далей, паспрабуй азірнуцца назад. Магчыма, такое адчуванне ўжо было ў тваім жыцці. Ты ўбачыш, што іншыя немагчымыя сітуацыі неяк вырашыліся. Наша першая рэакцыя ўзяць справу ў свае рукі і хутка вырашыць праблему самастойна. Для кожнай жанчыны гэта звыклы сцэнар. Мы арганізатары па сваёй прыродзе, мы сапраўды ўмеем многае выпраўляць, вяртаць да правільнага, добрага стану. Але часам праблема настолькі вялікая, што мы сутыкаемся са сваім бяссіллем і пачынаем панікаваць, або спрабуем ігнараваць праблему, або мы робім тое, што жанчыны ўмеюць добра рабіць, плачам ці размаўляем пра гэта з іншымі жанчынамі. А чаму б нам не пагаварыць пра гэта з Богам? Для яго няма нічога немагчымага. Кожны раз, калі мы звяртаемся да яго з нашай немагчымай сітуацыяй, Бог дзіўным і нечаканым чынам дапамагае нам пераадолець тое, што здаецца непераадольным. Быць жанчынай – дар Божы. Галоўная падзея, апісаная ў старым запавеце, гэта выхад габрэяў з егіпецкага палону. Яны трапілі туды 430 гадоў таму, бо ў іх зямлі тады быў вялікі голад. І ў Егіпце ізраільцяне сталі рабамі, і цяпер яны павінны былі шмат працаваць. Егіпцяне ненавідзелі іх, здзекваліся з іх. Фараон загадаў забіць усіх хлопчыкаў-немаўлят, каб спыніць рост ізраільскага народу. Яны апынуліся ў, здавалася б, немагчымай сітуацыі. Аднак Бог ужо рыхтаваў чалавека, каб вывесці іх з рабства. Ізраільскі хлопчык-немаўля цудам пазбегнуў смерці. Маці схавала яго ў кошыку ў рацэ сярод раслін. Яшчэ больш неверагодным быў той факт, што яго знайшла дачка фараона, які і загадаў забіваць немаўлят, і ўзяла яго ў свой палац. Яна ж бачыла, што гэта габрэйскі хлопчык, але штосьці прымусіла яе усынавіць яго. Ён вырас у палацы. І тым не менш, ён не стаў егіпцянінам па духу. Яго сэрца заставалася са сваім народам, і душа яго балела за пакуты свайго народа. Майсей хацеў дапамагчы ізраільцянам. Але ў Божым плане час яшчэ не надышоў. Габрэі адкінулі і пакрыўдзілі яго. І Майсей збягае ў пустыню і яшчэ 40 гадоў пасвіць там авечак. Ці не выглядае гэта як канец мараў, безнадзейная сітуацыя, крах? На чалавечае вока гэта выглядае менавіта так. Але Бог бачыць усю карціну. Ён мае план наперад. Ён ведае тое, чаго не ведаем мы. І, паверце, усё кантралюе. Здавалася б, бессэнсоўныя 40 гадоў у пустыні, дзе чалавек з цудоўнай адукацыяй пасвіць авечак. А Бог у гэты час рыхтаваў яго да велізарнай задачы вызвалення Божага народа з той немагчымай сітуацыі. Бог рыхтаваў не толькі Майсея, але і сам народ, каб той быў гатовы прыняць дапамогу.
Паспрабуй прымерыць гэта на сваю сітуацыю, дарагая дзяўчынка. Калі мы адчуваем безнадзейнасць, Бог ужо рыхтуе выхад. У Бібліі гаворыцца, што сыны Ізраіля стагналі і галасілі і клікалі Бога, і Бог пачуў іх лямант. Ён не забыўся пра сваё абяцанне. Магчыма, ты адчуваеш, што знаходзішся ў безвыходнай сітуацыі. Колькі б болю і няшчасця не перапаўняла цябе, дзіўна тое, што Бог сусвету ведае цябе і ведае, што з табой адбываецца. Ён з табой і ён спачувае табе. Бог выбраў Майсея за шмат гадоў да таго, як паслаў яго вызваліць ізраільцян з рабства ў Егіпце. І з самага першага дня, яшчэ з яго нараджэння, вёў яго і спраўджваў гэты план. Звярні ўвагу, гэта заняло значна больш часу, чым нам хацелася б. Але час патрэбны нам самім, каб мы змаглі перамяніцца, каб перабудаваўся лад нашых думак, змяніўся светапогляд і з'явіўся давер Богу. Майсей адразу хацеў дапамагчы свайму народу, як толькі вырас у палацы. Але народ не быў гатовы тады прыняць яго дапамогу. Спатрэбілася яшчэ 40 гадоў і пагаршэнне умоў для ізраільцян, каб яны пагадзіліся: добра, Майсей, давай, мы пойдзем за табой. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Гэта вельмі падобна да іншай гісторыі ўжо з Новага Запавету. Ісус, Божы сын, прыйшоў у свет, каб збавіць нас ад рабства грэху, каб вывесці з палону ўласных жаданняў. Але свет не прыняў яго, як габрэйскі народ Майсея. Гісторыя паўтараецца, і Бог ведаў гэта загадзя. І як у гісторыі выхаду ён адклаў місію Майсея, так і ў гісторыі з Ісусам Бог меў план Б. Людзі, якіх ён прыйшоў збавіць, забілі Ісуса. Але гэта і ёсць нашае выйсце. Смерць Ісуса на крыжы і яго ўваскрасенне – гэта наша збаўленне ад грэху. Гэта выхад з нашай немагчымай сітуацыі. Дарагая дзяўчынка, калі ты адчуваеш, што трапіла ў безнадзейную сітуацыю, звярніся да Бога, твайго творцы. Ён чуе твой плач і спачувае табе. Папрасі яго ўзяць пад кантроль тваё жыццё. Папрасі зрабіць для цябе немагчымае. Папрасі Ісуса сказаць табе і зняць з цябе цяжар граху. Калі ты спрабавала самастойна вырашыць сваю немагчымую сітуацыю, спыніся. Давер яе Богу. Дазволь яму паклапаціцца пра цябе. Давай за гэта памолімся. Дарагі Ойча і творца сусвету, дзякую табе, што пачуў мой плач і хочаш дапамагчы мне. Дзякуй табе за Ісуса, які памёр на крыжы, каб забраць мой грэх. Калі ласка, вазьмі пад кантроль маё жыццё сёння і дапамажы мне даверыцца табе ў той сітуацыі, у якой я не бачу выйсця. Слова тваё кажа, для людзей гэта немагчыма, а для Бога ўсё магчыма. Зрабі, калі ласка, для мяне немагчымае. Дапамажы мне паверыць, што выйсце ёсць, што твой план ужо працуе, што ты ўсё кантралюеш. Дай мне, калі ласка, цярплівасці, каб дачакацца гэтага моманту выхаду. Дай смеласці ісці за табой і рабіць тое, чаго я нават не разумею. З табой, Бог, немагчымае магчыма. Давяраю табе і аддаю свой боль і страх у імя Ісуса Хрыста. Амен. Мне не забыць той цуд, што ты зрабіў нам, як збавіў нас з палону, сэрцы вывеў, знайшоў нас, паклікаў, трымаў ты воды, каб прайсці. О, Господ наш, Бог змагаецца за нас, перамогі Ён даў час. Алілюя, алілюя. Господ мора раздзяліў, шлях у цемры асвяціў. Алілюя, алілюя.
асвячаў агнём ты. Знайшоў нас, паклікаў, трымаў ты воды, каб прайсці. О, Господ наш, Бог змагаецца за нас, перамогі Ён даў час. Алілюя, алілюя. Господ мора раздзяліў, шлях у цемры асвяціў. Алілюя, алілюя. Бог змагаецца за нас, перамогі Ён даў час. Алілюя, алілюя. Господ мора раздзяліў, шлях у цемры асвяціў. Алілюя, алілюя. Ты прыйшоў наш Егіпет і магутнаю рукой нас на свабоду вывеў, жыць на зямлі сваёй. Мы ніколі не забудзем аддаваць хвалу табе, бо ад смерці ты пазбавіў і прыняў нас да сябе. Ты прыйшоў наш Егіпет і магутнаю рукой нас на свабоду вывеў, жыць на зямлі сваёй. Мы ніколі не забудзем аддаваць хвалу табе, бо ад смерці ты пазбавіў і прыняў нас да сябе. Ты прыйшоў наш Егіпет і магутнаю рукой нас на свабоду вывеў, жыць на зямлі сваёй. Мы ніколі не забудзем аддаваць хвалу табе, бо ад смерці ты пазбавіў і прыняў нас да сябе. Бог змагаецца за нас, перамогі Ён даў час. Алілюя, алілюя. Господ мора раздзяліў, шлях у цемры асвяціў. Алілюя, алілюя. Бог змагаецца за нас, перамогі Ён даў час. Алілюя, алілюя. Господ мора раздзяліў, шлях у цемры асвяціў. Алілюя, алілюя. Бог змагаецца за нас, перамогі Ён даў час. Алілюя, алілюя. Господ мора раздзяліў, шлях у цемры асвяціў. Алілюя, алілюя. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы шукалі выйсце з безвыходных сітуацый, вучыліся прымаць тое, што не ў стане змяніць, і давяраць таму, хто ўсё кантралюе. У вершы Сергея Грахоўскага «Стары конь» я ўбачыла сімвалічны вобраз, які добра падсумоўвае нашу сённяшнюю размову. Паслухайце яго. Снег завейвае шчокі і вочы і ляціць з цішыні ў цішыню. Каб ніколі з дарогі не збочыць, давяраю старому каню. Палазня прападае няспынна, змрок, ні знічкі нідзе, ні агню. Каб у замець такую не згінуць, давяраю старому каню. Каб прабіцца да торнай дарогі, я не тузаю і не ганю, не чакаю чужой дапамогі, бо паверыў старому каню. Нам абоім і цяжка, і горка, а надзея адольвае страх. Нечакана агеньчык на ўзгорку мільгануў і выводзіць на шлях.
Скарбонка. У непрагляднай завеі свайго жыцця нам варта спадзявацца на вечнае, не падганяць і не шукаць чужой дапамогі. Агеньчык мігне нечакана і выведзе з непралазнага змроку на шырокую і торную дарогу. І падасца, што не было той завеі, не было чакання, толькі стары надзейны конь побач, які заўсёды падзяляе твае пакуты і знойдзе шлях. Шчасце ведаць, што ў нас ёсць Бог, які кантралюе ўсё, што трапляецца на нашым шляху. Часам у мяне ўзнікае спакуса зноў узяць сітуацыю ў свае рукі, нават калі я ўжо даверыла яе Богу ў малітве. Але гэта прыводзіць толькі да непатрэбных клопатаў. Навошта несці цяжкае, калі сам Господ прапанаваў несці гэта за мяне? Дарагія дзяўчаткі, спадзяюся, вам спадабаўся наш час разам. Каб не губляцца, далучайцеся да тэлеграм-каналу «Жанчыны надзеі». Пішыце мне з любой нагоды на e-mail womenofhopebel у адно слова @gmail.com або па звычайнай беларускай пошце Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Буду радая пачытаць гісторыі, як Бог вырашыў вашыя складаныя сітуацыі. Я, Тацяна Немчанінава, развітваюся да хуткай сустрэчы. І памятайце, што Богу ўсё магчыма. Да пабачэння, мае каштоўныя жанчыны надзеі. Сумленне ізноў гаворыць, і не ў час прыйшлося трываць.